Макс Корж пракаментаваў скандальны канцэрт у Варшаве, падзеі якога трапілі пад крытыку польскіх палітыкаў і СМІ. У сваім інстаграме спявак пакінуў допіс, у якім заявіў, што на ягоных канцэртах няма месца радыкальнаму нацыяналізму. Верагодна, ён меў на ўвазе сітуацыю са сцягам УПА, які разгарнуў адзін з гледачоў. Сябры, няма месца радыкальнаму нацыяналізму на канцэртах, таксама як агрэсіі і гвалту з любога боку. Гэта супярэчыць самой сутнасці канцэртаў. Толькі ўзаемапавага. Такія правакацыі распальваюць міжнацыянальную варожасць, а значыць недапушчальныя. Ніколі перавага адной нацыі над іншымі ў гісторыі нічога добрага, акрамя бяды, не прыносіла. Канцэрт беларускага выканаўцы Макса Каржа, што адбыўся 9 жніўня ў Варшаве, сабраў каля 70 000 чалавек і скончыўся гучным скандалам. У польскім грамадстве ўбачылі ў паводзінах фанатаў праяву непавагі. Паводле варшаўскай паліцыі падчас канцэрту затрымалі 109 чалавек за шэраг парушэнняў, у тым ліку за напад на ахоўнікаў і захоўванне наркотыкаў. З Польшчы дэпартуюць 63 чалавек, 6 беларусаў і 57 грамадзянаў Украіны.